Пакуль вы плаціце за аднушку, Роджер валодаў паловай горада. Роджер Лереф быў прыгонным па крыві, то бок ад нараджэння маёмасцю абата мястэчка Рэйджгрэф у Англіі 14 стагоддзя. І ён стаў сапраўды паспяховым цемшчыкам. Толькі паглядзіце на рэзюме гэтага хлопца. Ён быў дэгустатарам элю, аднім з начальнікаў рэлігійнай гільдыі прэстыжнай, а яшчэ дужа актыўна браў пазыкі і раздаваў іншым. Перш за ўсім разрыў шаблону. Разам з сябрам гэты хлапчына арендаваў цэлы рынак у свайго уласнага гаспадара. Гэта яму давала. Ну, акрамя дадатковага гешэфта ў выглядзе таго, што Роджер сам збіраў падаткі падчас продажаў на рынку, ён мог судзіць нават вольных людзей і нават дваранаў, якія на гэтым рынку нешта дрэннае зрабілі. Уявіце, гэта прыгонны селянін, які штрафуе рыцараў або вольную асобу за тое, што яны нешта дрэннае зрабілі на рынке, які ён арэндуе. Я ваш король! Я за тебя не голосовала! Гэта на дадатак да розных там нудных задачаў, як там перавяраць весы, перавяраць меркі. Але, дарэчы, гэта азначае, што Роджер таксама займаўся тым, каб уводзіць у дзеянне каралеўскія законы, бо весы і меркі гэта былі дужа важлівыя такія заканадаўча усталяваныя рэчы. Плаціў Роджер найвышэйшыя падаткі ў сваёй вёсцы. Гэта на дадатак таго, што за арэнду рынка ён плаціў 5 фунтаў. Каб вы разумелі, сярэдні чалавек зарабляў 2 фунты за цэлы год. Да таго ж 2 разы Роджера абіраюць старастай вёскі, ну а ў канцы жыцця ён купляе ўжо волю для свайго сына, каб той ужо не лічыўся прыгонным селянінам. Ягоны вольны сын перажыў чаму і валодаў гэтым рынкам яшчэ 30 год. Што мы ўвогуле можам вынесці з гісторыі гэтага селяніна? Ну, перш за ўсё, прыгонныя людзі ў сярэднявеччы не былі нейкімі рабамі. У іх былі правы і перспектывы. І ў сістэме сярэднявечнай Англіі, дзе фактычна кантраляванне законаў было прыватызаванае, прыгонны селянін мог купіць права да кантролю выканання гэтых законаў.